Для районных газет гэтый пераднавагодні час асабліва насычаны выданню рыхтуюць навагоднія нумары і адначасова завяршаюць падпісную кампанію Дарэчы зараз на гомешшыне зарэгістраваныя 24 дзяржаўныя рэгіянальныя выданні з агульным тыражом амаль у 140 тысяч экземпляраў. Нашы корэспандэнты наведалі рэдакцыю газеты добржскі край добрскі край газета з вялікай гісторый колькі старонак напісана за гэты час дакладна не ведае ніхто затое упэўненасцю можна сцвярджаць што ни адна важная падзея мясцовага жыцця не засталася не заўважанай журналістамі на дубскай папяровай фабрцы асноўная ўвага на гэты раз музею прадпрыемства стварэнне акога зараз знаходзіцца ў стады завярэння сярод экспанатаў ёсць сапраўды унікальныя рэчы нават лінат тып захаваўся на гэтым паліграфічным абсталяваннені некалі і стваралася газета увогуле гэта сапраўдны професіяналізм у адносна невялікім раёне пастаянна знаходзіць тэмы якія будуць цікавымі для жытачоў нашашаму калектыву які складаецца з 13 чалавек хотя кажуць 13 чалавек это лічба не зусім спрыяльная але 13 чалавек от члены рэдакцыйна калектывы уключаючы мяне яны люди якія здольныя знаходзіць такую інфармацыю цікаву вот і арыгінальна падаваць тому хочу Вот увага чытачоў да нашай газеты яна нягледзячы на ўсе жыццёвыя перыпеты, і так сказаць, і медыцынскі, вот, пандэмія. Але ўвага чытачова на ней не, не паслабляецца, што нам вельмі прыемна. А вот уже на сённяшні дзень, калі казаць пра падпісны под, перыяд, ён зараз гарачая пора ў нас у журналістаў, і калектыву газетчыкаў зараз мы фактычна ўжо тыраж складае каля 4200 экземпляраў. Вот, то Мы можам гаварыць пра тое, што, магчыма, мы адновім тыраж, які быў на перша студзеня 2020 года радактыўных подписчикаў дубскага краю прастаўніники мясцовага камунальніка сельгаспрадпрыемстваў удзеўская завідаўская и калининскі у апошнім раёнку атрымліваюць больше як паова работнікаў дыректор Віктор байда дакладная ведае прычыну такой популярности когда а газету открываешь интересно посчитать особенно про сельское хозяйство ну а когда уже парка про о калининске пишут то тут уже и вопросову нету где оссвяшщает нашу работу дзе праслаўляюць трудные наших тружеников вы знаете какая-то как руководители гордость за наших тружеников потому что они прославляют наше хозяйство Ужо ш 6 гадоў дубарскі край з'яўляецца самаакупным выданнем З бюджэту газета не атрымлівае ні аднаго рубля. Прычым гэта не значыць што журналісты ўсе доходы выкарыстоўваюць толькі для ўласных патрэб. дуббарскі край актыўны удзельнік сацыяльных праектаў і гэта таксама сённяшняе жыццё раёнкі з актыўнай пазіцыяй Апоошні праект нашы дзеці якім прымае ўдзел нашай рэдакцыі, Мы сабралі самі сродкі і будзем уручаць падарунак, выхаванцу шматдзетнай сям'і Святланы Ражковай з родні гомельскай. Вот які напісаў і павесіў сваё жаданне на ёуцы жаданняў у нас у райцэнтры і захацеў атрымаць, сабе самасвал аўтамабіль мы такі самасвал вялікі мы купілі таксама портфель першакласніку мы збіраем рэгулярна это ўжо стала традыцыяй у калектывіу ну, і э, патраніруем можна так сказаць сям'ю э, загінуўша во афганца Але шанцюру Вольга каннавала Евген Макінка тэлераыоккампанія гомель дубубскі район.